Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У эфіры навіны рэгіёну на тэлеканале «Беларусь-1» у студыі Станіслаў Пшаніцын. Добрый дзень. Галоўнае нацыянальнае свята краіны, Дзень незалежнасці, Гомель адзначыў на самым высокім узроўні. Сустрэчы ветэранаў з кіраўніцтвам вобласці і горада, шматлікія канцэртныя праграмы, выставы, незвычайныя акцыі і конкурсы. Святкаванне працягнулася да позняга вечара і ахапіла ўсе раёны абласнога цэнтра. Рэпартаж Яўгенія Кімцовай. Пачаліся святочныя мерапрыемствы з урачыстага мітынгу і ўскладання вянкоў і кветак да брацкай магілы савецкіх воінаў і падпольшчыкаў. Ніколі не патухне агонь памяці вялікай айчыннай вайны і не памеркне бліск медалёў, заваяваных мужнасцю, адвагай і подзвігам. Сёння маладое пакаленне схіляе галовы перад тымі, хто стаяў на абароне краіны, хто цаной свайго жыцця даў магчымасць нам усім жыць у незалежнай і свабоднай краіне Рэспубліцы Беларусь. Менавіта нашчадкі пераможцаў зараз нясуць адказнасць за будучыню беларускага народа. Мы чтим память наших дедов, наших близких родственников, которых нету сегодня, которые, к сожалению, не пришли с войны, которые восстанавливали народное хозяйство после войны, которые в тылу были врага во время действий боевых на фронтах и так далее. Поэтому это наш долг, наша обязанность говорить спасибо, пока мы живы. Традыцыйнае шэсце, якое штогод праходзіць вялікай калонай па цэнтральнай плошчы Гомеля, сімвалізуе залог стабільнага росквіту горада, вобласці і краіны ўвогуле. Воінскія фарміраванні – гэта гарантыя абароненасці нашых межаў. Парад працоўных калектываў прадпрыемстваў горада у сваю чаргу адлюстроўвае сацыяльна-эканамічнае развіццё нашага рэгіёну. Спартыўнае шэсце яскрава дэманструе ўсю моц і энергію маладосці. Між іншым, сёлета яно было прымеркавана да надыходзячых 30-х алімпійскіх гульняў. Кожны, хто прысутнічаў на плошчы падчас урачыстага шэсця, пераканаўся ў вялікім патэнцыяле Гомельской области. Мы сейчас очень рады, что еще есть возможность увидеть у вас счастливых людей, которые мы думали, что освобождали. Дай Бог вам счастья, здоровья, чтобы никогда не видеть тех невзгод, которые мы видели. Гамельчане вельмі трапятліва ставяцца да свята незалежнасці сваёй краіны. Для кожнага гэта асаблівы дзень, які адзначаецца ў кругу сям'і і сяброў. Нехта называе яго святым, нехта патрыятычным. Аднак нібы ў адзін голас усе упэўнена сцвярджаюць: Дзень незалежнасці – гэта самае галоўнае дзяржаўнае свята краіны. Гэтае свята магло б адзначацца ў іншы дзень, на календары значылася бы іншая дата. Аднак беларусы прагаласавалі за гістарычную памяць, за сувязь пакаленняў і часу. Яўгенія Кімцова, Сергей Калацэй, тэлерадыёкампанія «Гомель». Урачыстыя мерапрыемствы прайшлі ва ўсіх гарадах Гомельшчыны. Усюды панавалі святочная атмасфера і прыемны настрой. Наш карэспандэнт Дмітрый Котаў наведаў Рагачоў і даведаўся, як там адзначылі Дзень незалежнасці. Рагачоў – горад ваеннай славы. Раённы цэнтр знакаміты тым, што ў часы Вялікай Айчыннай першы змог спыніць фашысцкую грамаду. І таму святкаванне Дня незалежнасці тут праходзіць заўсёды ўрачыста і маштабна. І кожны год на іх прысутнічаюць прадстаўнікі сяброўскіх краін з Расіі і Украіны. У кожнага горада свой лёс і свае адметныя рысы. Менавіта з вызвалення Рагачова ў 44-м пачалася аперацыя «Багратіён». Раённы цэнтр вядомы і сваімі ураджэнцамі, сярод якіх знакамітыя беларускія пісьменнікі Андрэй Макаёнак і Міхась Лунькоў. Рагачоў ужо на працягу 20 гадоў з'яўляецца арганізатарам міжнароднага лагера міра і сяброўства «Крынічка». Сёння ў горада наладжаны тесныя сувязі з Расіяй, Украінай і Літвой. То, что делает Рогачев, то, что делает Гомельская область, это великое дело, потому что когда взрослые говорят о дружбе или говорят о партнерстве, у каждого из них уже устоявшееся мнение, какие-то традиции, а как дружат дети наши здесь в Крыничке, это надо видеть. Спякотнае надвор'е не перашкодзіла адзначыць галоўнае дзяржаўнае свята з размахам. З самай раніцы працавалі дзіцячыя атракцыёны, выставы дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва, пачаліся забаўляльныя праграмы. На цэнтральнай плошчы сабраліся прадстаўнікі ўлады, грамадскіх аб'яднанняў, ветэраны і моладзь. У складанні кветак да брацкіх могілак і правядзення ўрачыстага мітынгу абавязковая традыцыя падчас святкавання Дня незалежнасці. З віншаваннямі да жыхароў і гасцей горада звярнуўся старшыня райвыканкама Віктор Банчук. У своем выступлении он отзначил поспехи и досягнения Рогачевского района. Мы видим, что за полугодие мы значительно добавили в сельском хозяйстве. И на сегодняшний день, даже если взять чисто по животноводству, то мы около 120% идем к уровню прошлого года.
промышленности мы добавляем. Поэтому основания полные есть о том говорить, что стабильность и уверенность в завтрашнем дне есть. Дмитрий Котов, Сергей Лукашук, телерадиокомпания «Гомель», Рогачевский район. Да іншых тэм. Эканоміка раёнаў у значнай ступені залежыць ад эфектыўнасці работы мясцовай прамысловасці. Разам з тым, размешчаным тут адносна невялікім прадпрыемствам часта дастаткова складана вытрымліваць канкурэнцыю на ўнутраным і асабліва знешніх рынках. Чаму на месцах асцярожна ставяцца да прыватызацыі? Наколькі апраўданы перспектыўныя планы і ці можна лічыць выратаваннем стварэнне холдынгаў? Адказ на гэтае пытанне шукаў Олег Сенцюроў. Рэчыцкі раён на Гомельшчыне адзін з самых вялікіх і дастаткова стабільна працуючых з 13 асноўных паказчыкаў сацыяльна-эканамічнага развіцця сёлета не выконваецца толькі 3. Бадай, самая вялікая праблема інвестыцый, асабліва замежная. У райвыканкаме лічаць, што вырашаць яе неабходна вельмі асцярожна. У раёне ёсць што акцыянировать, але, як сведчыць практыка, не заўсёды гэта прыносіць карысць. Мы сегодня не идем на этот путь. Мы, в общем-то, имеем, к сожалению, горький опыт продажи акций Речица пива. Когда пришел частник в эту организацию, мы, в общем-то, не имеем такого влияния в части административного ресурса, в части, значит, увеличения тех же самых объемов производства. Рэчыцкі мітызны ў апошнія гады адчувае сябе дастаткова ўпэўнена. Зараз завод пастаўляе прадукцыю больш як у 20 краін свету. У 2011-м экспорт прадпрыемства дасягнуў амаль 100 мільёнаў долараў. У адміністрацыі дасягненне не ганарацца, але лічаць, што каб не зніжаць тэмпы і далей, спыняцца на гэтым не трэба. Самое главное для нас, что мы четко знаем, что мы будем делать сегодня, что мы будем делать завтра и что мы будем делать через 5 лет. Праблема прадпрыемстваў, размешчаных у невялікіх гарадах, іх адносна невялікія памеры. У акцыянерным таварыстве «Рэчыцкі тэкстыль» каля 700 працуючых, а канкурировать неабходна амаль з усім светам. Летась, напрыклад, ажыццявілі першыя пастаўкі ў Злучаныя Штаты. Зараз пачалі перамовы з шэрагам краін Еўрасаюзу. Новыя кантракты павінны быць ужо ў гэтым годзе. У сувязі з чым паўстала пытанне аб уваходжанні прадпрыемства ў склад холдынгу. Тут перакананы, гэта дазволіць акцыянернаму таварыству стаць больш канкурентаздольным. Мы и так пока справляемся с этой задачей. Наверное, более 50% рынка махровых изделий в Беларуси – это наш рынок. Но, тем не менее, мы думаем о будущем, думаем о том, как мы можем развиваться. И сегодня активно прорабатываем вопрос создания, вхождения в холдинг льна с Аршанским льнокомбинатом. Олег Сенцюроў, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Старшыня Рэчыцкага райвыканкама Пётр Шостак сёння стане госцем студыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У 17 гадзін 10 хвілін глядзіце на тэлеканале «Беларусь-2» інтэрактыўную праграму «Дыалог». Размова пойдзе аб выніках сацыяльна-эканамічнага развіцця Рэчыцкага раёна ў першым паўгоддзі 2012 года. Свае пытанні вы можаце задаць госцю праграмы, патэлефанаваўшы па нумары прамога эфіру ў Гомелі 77 68 45. Напрыканцы выпуску аб спорце. Пакуль уся краіна адзначала Дзень незалежнасці, футбалісты Гомеля кавалі перамогу ў першым кваліфікацыйным раўндзе Лігі Еўропы. Нагадаем, падапечныя Олега Губарава напярэдадні гасцілі на Фарэрскіх астравах. У першай палове склалася ўражанне, што праблемы ў гомельчан усё ж будуць. Мясцовы вікінгур даваў сапраўдны бой. І толькі дзякуючы ўжо нашаму роднаму сербу, галкіперу Сырдзяну Астоічу, які адбіў пенальці, Гомель захаваў нулі на табло. А ў другім тайме зелёна-белых, што называецца, прорвала. За 5 хвілін беларусы забілі 4 мячы. Адзначыліся двойчы Вячеслаў Глеб і па разу Алексеевич і Варанкоў. Рысу пад разгромам вікінгура падвялі Лявіцкі і Кашэўскі. Агульны лік 0-6. На гэтым наш выпуск завершаны. У студыі працаваў Станіслаў Пшаніцын. Добрых вам навінаў. І да наступных сустрэч на тэлеканале «Беларусь-1».